Книга пророка Иезекииля, раздел 4. «И ты, сын человечий, возьми себе табличку глиняную, и поклади ее перед собою, и намалюй на ёй город Иерусалим, и постав на ёй облогу супраць яго, и побудуй вежы, и насып вал, и постав супраць яго лагер, и постав тараны кругом. И возьми сабе патэльню жалезную, и постав яе на мур жалезны між сабою і горадам, і паверні твар свой да яе, і трапіць ён у аблогу, і ты акружыш яго. Гэта будзе знак для дому Ізраэля. І ляж на левы бок свой, і ўскладзі правіннасці дому Ізраэля на яго. Столькі дзён будзеш прымаць правіннасць іх, колькі будзеш на ім ляжаць. Я ж даў табе гады правіннасці іх у ліку 390 дзён, і будзеш несці правіннасць дому Ізраэля. І калі гэта скончыш, ляжаш тады на правы бок свой і будзеш прымаць правіннасць дому Юды 40 дзён. Я залічаю табе 1 дзень за кожны паасобны год. І на аблогу Іерусаліма звернеш аблічча сваё, і хай аголенае будзе плячо тваё, ды будзеш прарочыць супраць яго. Вось я накладаю на цябе путы, і так доўга не павернешся з аднаго боку твайго на другі, пакуль не будуць скончаны дні тваёй аблогі. І возьмі сабе пшаніцы, і ячменю, і бобу, і сачавіцы, і проса, і жытняй мукі, ды ўсё ўкладзі ў адну пасудзіну і прыгатуй сабе з гэтага хлеб на столькі дзён, колькі будзеш ляжаць на сваім баку, 390 дзён будзеш ты есці яго. А твая ежа, якую будзеш есці, будзе важыць 20 сікляў на дзень. Раз на дзень будзеш яе есці. Ваду таксама ашчадна будзеш піць на дзень 1/6 гіна. І будзеш гэта есці, як хлеб ячменны, і будзеш пячы гэта на вачах іх на калі чалавечым. І дадаў Господ: а гэтак будуць есці ізраэльцы сваю нячыстую ежу сярод паганаў, да якіх я выкіну іх. І я сказаў: О, Господи Боже, вось душа моя неапаганеная, і ад маленства свайго аж да гэтае пары не еў я ані падліны, ані раздзёратага дзікімі звярамі, і нячыстае мяса не ўвайшло ў мае вусны. І ён мне сказаў: вось даю табе валовы гной замест калу чалавечага, і на ім гатуй хлеб свой. І сказаў мне: сын чалавечы, вось я зламлю падпору хлеба ў Іерусаліме, так што поўныя гора, будуць яны есці хлеб па вазе і са страхам будуць піць ваду дакладна адмераную. Каб церпячы нястачу хлеба і вады, яны з жахам глядзелі адзін на аднаго і змарнелі ў правіннасцях сваіх.